Б беззуоўна усе нашыя суседзі і Пошча і літва і рассія ікраіна яныказвалі уплыў на нашу традыцыйную культуру але беларуская традыцыйная культураказвала ўплыў на суседзяў тэхнікі могуць быць аднокавыя а воры ўсё роўна розныя бо кашуля снегглюбкі будзе адрознівацца ад кашуля с лттаўшчыны у тым что атрымліваецца ў выніку мы і адрозніваемся ад нашихых суседзяў мы аднымі тымі ж сродкамі робім розныя вельмі часто а, у якасці матэрыялаў выкарыстоўвалася тое что можна было знайсці ну літральна там под нагамі ці ў лесе ці просто ў селядкай хаце мы не можем казаць про то что у белеларусзі напрыклад, могла бы быць распаўсюджаная ювелірная справа. Ну гэта немагчыма, там што ў нас няма матэрыялаў адпаведных, Таму рамёствы,